Вы ж памятаеце, што ў Беларусі ёсць уласная кузня мастакоў? Не? Ну глядзіце, калі ў Еўропе модна было тварыць у Парыжы, то ў нас на радзіме краем мастакоў лічыўся Віцебск. Тут тварылі Шагал, Пен, Лісіцкі, Малевіч, Рэпін. І гэты выключна мужчынскі спіс імёнаў хочацца разбавіць бунтаркай-авангардысткай Надзяй Леже. Гісторыя дзяўчынкі з беднай беларускай глыбінкі, якая заваявала Парыж у сённяшнім выпуску. Мяне клічуць Таня Дабрыян і вы слухаеце падкаст тутэйшы пра выдатных беларусаў. Поехали! Надзя нарадзілася ў 1904 годзе ў вёсцы Асецішча цяперашняй Віцебскай вобласці. У сям'і было 9 дзяцей. Бацькі шмат і цяжка працавалі, каб забяспечыць такую вялікую сям'ю. Маці займалася домам, побытам і дзецьмі, а бацька быў сядзельцам. І гэта не тое, што вы падумалі. Тата Надзі сядзеў не за злачынства, а за прылаўкам. Ён працаваў прадаўцом гарэлкі ў казённай краме. Ці трэба казаць, што мары дзяўчынкі стаць мастачкай успрымаліся як заява Дональда Трампа скончыць вайну за 24 гадзіны? Гэта значыць як поўнае глупства. Але ў адрозненне ад новаабранага амерыканскага прэзідэнта Надзя сваёй мэты ўсё ж такі дабілася. Хаця спачатку дзяўчынцы даводзілася удасканальваць навыкі малявання не на палатне, а вуглём на сцяне печкі. Упэўнена, мама ёй таксама казала: «А лепш бы агарод прапалола. Вось суседская Лена». Да 15 гадоў Надзя стала літаральна апантаная сваёй марай. Дзяўчына так хацела вырвацца з роднай хаты, што ў рандомны момант вырашыла: час валіць. У старых чаравіках і са скарынкай хлеба ў кішэні Надзя проста села на цягнік да Мінска і з'ехала. Праўда, уцёкі доўжыліся ўсяго адну станцыю. Ужо на наступнай яе зняў з цягніка знаёмы паставы. Затое другая спроба была ўжо больш прадуманай і на мове псіхолагаў усвядомленай. Надзя распрацавала цэлы план. Яна паедзе ў Смаленск, паступіць у вышэйшыя дзяржаўныя мастацкія майстэрні, а ўжо потым і рване ў Парыж. Што складанага? І, мабыць, упэўненасць Надзі ішла наперадзе яе, таму што яна з лёгкасцю паступіла ў СВО-МАЗ. Гэта тыя самыя вольныя майстэрні, проста мовай савецкіх абрэвіятур. У вочы, не бачыўшы ніводнай сапраўднай карціны, дзяўчынка з вёскі ўразіла камісію сваімі малюнкамі і стала самай малодшай вучаніцай на курсе. Надзя пачала вывучаць супрэматызм. Так, мне таксама гэтае слова ні пра што не кажа, але абяцаю, што да канца эпізоду мы ў гэтым базава разбярэмся. Цікавы факт, але часта Надзі ў творчасці і вучобе дапамагалі беларускія рушнікі. Справа ў тым, што нашы ткачыхі стваралі чорныя і чырвоныя фігуры. Больш за тое, мама Надзі таксама выдатна ткала. Мастачка казала, што гэтыя самыя чырвона-чорныя рушнікі дазвалялі ёй лягчэй успрымаць складаную тэорыю яе настаўніка, Уладзіслава Стржэмінскага, якая ішла ад Казіміра Малевіча. Дарэчы, з Малевічам Надзя таксама была знаёма. Аўтар сусветна вядомага шэдэўра «Чорны квадрат» перыядычна прыязджаў у смаленскую філію сваёй школы, а Надзя займала кут у майстэрні свайго настаўніка і яго жонкі. Калі прыязджаў Малевіч, ён спыняўся ў Стржэмінскіх. Яны забіралі Надзю да сябе, клалі яе на падлозе, а Малевіч займаў месца Надзі. Калі па той час існаваў YouTube, клікбейтныя загалоўкі ролікаў пра творчую інтэлігенцыю маглі гучаць як «Малевіч выжыў мастачку Надзю Хадасевіч». Яшчэ будучы ў Смаленску, Надзя натыкнулася ў часопісе на рэпрадукцыі француза Фернана Леже. Дзяўчына закахалася. Пакуль што ў стыль мастака, але абыдземся без спойлераў. Яна няўзнак спытала ў Стржэмінскага, ці жывы гэты мастак. Калі даведалася, што Леже жыве і працуе ў Парыжы, канчаткова вырашыла любымі шляхамі патрапіць у французскую сталіцу. І пасля 2-гадовага навучання ў Смаленску Надзя вырашыла працягваць вучобу ў Варшаве. Хітрасці дзяўчыне было не займаць, а кемлівасці могуць пазайздросціць абсалютна ўсе беларусы, хто спрабаваў легалізавацца ў Польшчы без каранёў і карты паляка. Нагадаю, у 1921 годзе паміж Польшчай і Савецкай Расіяй быў падпісаны Рыжскі мір. Гэтая дамова падзяліла на дзве часткі тэрыторыю Беларусі. Згодна з умовамі Рыжскага міру, бежанцы маглі вярнуцца на радзіму. Што ў гэтай сітуацыі робіць 16-гадовая Надзя? Будучы праваслаўнай, яна пераходзіць у каталіцтва, мяняе імя на Ванду і падае дакументы на вяртанне нібыта на радзіму ў Польшчу. І ў яе атрымліваецца. Яна сядае ў вагон цягніка і едзе ў нікуды. Толькі на гэты раз яе ніхто не ссадзіў на наступнай станцыі. У
У Варшаве Надзе даводзіцца нялёгка. Яна жыве ў манастырскім прытулку, працуе няняй, а пазней становіцца мадысткай. У выніку мэтанакіраваная дзяўчына трапляе ў акадэмію мастацтваў, а там знаёміцца са сваім будучым мужам Станіславам Грабоўскім. Пара вырашае ажаніцца, хаця бацькі жаніха катэгарычна супраць. Выказваючыся мовай мастацтвазнаўцаў, карціна маслам няроўны шлюб. Увесь гэты час Надзя не адмаўлялася ад мары з'ехаць у Парыж, таму падбіла на гэтую авантуру і Станіслава. Грабоўскія трапляюць у сямейны пансіянат і пачынаюць вучыцца ў акадэміі сучаснага мастацтва, якую, сюрпрайз, узначальвае Фернан Леже. У Францыі шлюб Надзі і Станіслава трашчыць па швах. Выявілася, мужу было складана ўжывацца разам з больш запатрабаванай жонкай. Напрыклад, калі Надзя выгадна прадала адну са сваіх студэнцкіх карцін багатай баранэсе і веерам расклала на ложку заробленыя грошы, муж не ўзрадаваўся, а абразіўся, бо яго карціны так не прадаваліся. Нягледзячы на тое, што ў пары нарадзілася дачка, у 1927 годзе муж і жонка разышліся. Надзя гадавала маленькую Ванду самастойна, паралельна працуючы прыбіральшчыцай у тым жа пансіянаце, дзе яны жылі. Пра становішча Надзі даведаўся яе цесць. Ён заўсёды добра ставіўся да нявесткі і ў цяжкую хвіліну падтрымаў дзяўчыну грашыма. Але Надзя на атрыманыя сродкі выпусціла мастацкі часопіс, у якім крытыкавала самога Пікаса. Цытуючы вядомы мем, гэта было не проста смела, гэта было капец як смела. У 30-е гады Надзя стала асістэнткай Леже і часта нават праводзіла замест яго заняткі. З пачаткам вайны мастак з жонкай з'ехаў у ЗША, а Надзя засталася ў Францыі і далучылася да руху супраціву. Яна распаўсюджвала улёткі, перадавала адзенне былым ваеннапалонным, хавала англійскую дзяўчынку. Усё гэта Надзя пракручвала, рызыкуючы сваёй маленькай дачкой. Жыццё беларускі моцна змянілася пасля вайны ў 50-е. Памерла жонка Фернана Леже, і мастак прапанаваў Надзі выйсці за яго замуж. Да таго часу яны былі не толькі калегамі, але і добрымі сябрамі, а таксама камуністамі, што яшчэ больш збліжала пару. На момант свайго другога вяселля Надзі было 48 гадоў, але ў шлюбе з Фернанам яна пражыла ўсяго 3 гады. Перад смерцю мастак завяшчаў беларусцы ўсе свае грошы, але Надзя паступіла з раптоўным багаццем нечакана. Як вучаніца і жонка, яна вырашыла пабудаваць персанальны музей Фернана на яго радзіме, а як жанчына стала купляць сабе футры. І хаця біяграфія мастачкі выглядае як суцэльныя прыгоды, а пасля смерці Фернана Леже магла адчувацца як місія ў захаванні памяці пра яго, сама Надзя зрабіла вялікі ўклад у развіццё еўрапейскага жывапісу. Памятаеце супрэматызм? Надзя стварыла серыю ювелірных упрыгожванняў у гэтым стылі. Для калекцыі яна натхнілася касмічнай тэматыкай. Упрыгожванні спалучалі ў сабе геаметрычныя формы і сучасныя матэрыялы. Акрамя таго, яна актыўна займалася мазаічным мастацтвам, стварала манументальныя творы для грамадскай прасторы. Мазаікі Надзі Леже адрозніваюцца яскравымі колерамі і складанымі кампазіцыямі. Таксама энергічная і прадпрымальная беларуска змагла прывесці заходняе мастацтва ў Савецкі Саюз. Дзякуючы сувязям Надзі і асабістаму знаёмству з міністрам культуры Францыі атрымалася паказаць выставу Пікаса ў 1956 годзе, але галоўнае прывесці ў СССР у 1974 годзе Джаконду. Нават жалезная заслона для Надзі Леже апынулася хутчэй алюмініевай, праз якую яна элегантна прапіхвала свае ідэі. У 59 годзе Надзя прыехала на малую радзіму ў Беларусь. Адметна, што заўсёды і ўсюды мастачка пазіцыянавала сябе беларускай і нават размаўляла на мове. А ўжо ў 82 годзе Надзя памерла. Яе пахавалі ў любімым Парыжы побач з мужам, творчасць якога яна папулярызавала да канца свайго жыцця, магчыма, нават забываючы пра сябе. Яшчэ адно дзіўнае супадзенне. Будучы заўзятай камуністкай, Надзя Леже нават памерла 7 лістапада, у дзень кастрычніцкай рэвалюцыі. Але ў газетах не было яе некралогаў, а ўсё таму, што праз 3 дні памёр Брэжнеў і перахапіў інфармацыйную павестку. Селяві. Надзя Леже стала па-сапраўднаму глытком свежага паветра для знаўцаў мастацтва ў ізаляваным і закрытым Савецкім Саюзе. Мастачка, якая зляпіла сябе сама, вучылася і перанімала веды ў лепшых майстроў, але галоўнае, як цягнік, які не сыходзіць з рэкі і мчыцца на поўнай хуткасці, яна ішла да сваіх мэт. Менавіта такой запомніў свет Надзю Леже. І асабліва будзем памятаць мы, бо беларусам ёсць кім ганарыцца. Традыцыйна папрашу вас паставіць адзнаку падкасту і не саромецца выказваць свае думкі ў каментарах пад выпускамі. Да сустрэчы ў наступным эпізодзе.